Беларусы больш не едуць у Польшчу. Сотні тысяч украінцаў могуць ехаць з Польшчы. І хто больш зарабляе ў Польшчы? Беларусы, украінцы ці палякі? Мы паглядзелі новыя справаздачы Нацбанку Польшчы пра беларускіх і украінскіх мігрантаў і распавядаем галоўнае. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за зноў Максім і Кірыл, і гэта частка жывога запісу падкаста ў Варшаве. Калі вы былі, напішыце ў каментарах, як вам. І давайте глядзець. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, распавядай, што ў нас за першая тэма. Я стаміўся, все, давай. Добра, сябры, карацей, першай тэмай у першым выпуску, які мы сёння будзем здымаць, мы будзем шмат хваліць беларусаў, бо перад Новым годам выйшла новая свежая статыстыка, ось, дзякуючы чаму можна прааналізаваць, што адбываецца з беларускай супольнасцю ў Польшчы. І адбываецца ўсё сапраўды вельмі файна і добра. Ось, таму я думаю, што наш аналіз можна будзе перадаць у канцылярыю прэзідэнта Рады міністраў, ось, каб яны, скажем так, перасталі дакучаць беларусам новаўвядзеннямі, якія замінаюць нам тут добра жыць. Тыя, хто глядзіць наш падкаст прыкладна з самага пачатку, могуць памятаць, што прыкладна год таму мы рабілі падобны выпуск, калі мы абмяркоўвалі рапарт Народовага банку Польскі, які тычыўся менавіта беларусаў і таксама украінцаў, бо яны выдаюць два рапарты. На жаль, у выпадку з беларусамі гэта амаль што адзіная крыніца даставернай інфармацыі, якая ўвогуле існуе. Ось, бо я шчыра увесь час манітору інтэрнэт, сяджу ў абдымку з чатам GPT, які дапамагае мне шукаць такія даследаванні, і, на жаль, нічога амаль што новага няма. Ось, таму гэта, скажем так, адзіная сапраўдная статыстыка, па якой можна рабіць аналіз. Окей, распавядзі крыху, што ўвогуле за даследаванне. Базава падаецца, што Нацбанк Беларусі. Нацбанк Польшчы, Рэспублікі Польшча, можна давяраць, але як яны яго праводзяць, што мы пра гэта ведаем? Агулам яны робяць анкету сярод беларусаў, якія жывуць у 7 ваеводствах Польшчы. Як яны самі пазначылі, гэта 7 ваеводстваў, дзе сканцэнтраваная агулам беларуская меншасць. Беларуская міграцыя, беларускія мігранты агулам. 85% беларусаў, якія жывуць у Польшчы, жывуць менавіта ў гэтых ваеводствах. То бок, гэтая інфармацыя сапраўды дазваляе нам спраецыраваць увогуле на ўсю беларускую супольнасць, так, і ёй давяраць. Но Народовы банк Польскі — гэта інстытут, якому я, скажу так, магу давяраць сапраўды. Злоты стронг, таму чаму не давяраць? Злоты стронг. Окей. Што мы ведаем? Вось давай, самае галоўнае, якая ў нас усіх легалізацыя? У каго там ВНЖ, у каго візы, у каго што? Ведаю, што ў тебя ёсць лічбы, бо ёсць лічбы ў банка. Вось, карацей, агулам першае. Беларусаў вось гэтай лічбы, дарэчы, мяне заўсёды здзіўляе, бо я лічу, што беларусаў ўсё ж такі больш. Вось, але згодна з дадзенымі Нацыянальнага банка Польшчы, беларусаў у Польшчы 150 тысяч. Вось, і гэта асобы, якія маюць дазвол на жыхарства, але ў гэтую лічбу не ўключаныя тыя асобы, якія маюць візы ці ўжо маюць, напрыклад, грамадзянства. Вось, а вядома, што, напрыклад, з грамадзянствам Польшчы шмат тысяч беларусаў, цяжка сказаць. Вось, дарэчы, я такой лічбы не... Лічыць па нашай сцэне, то 50% прыкладна. Дарэчы, так. Калі гаворка пра тренды, якія адбываюцца з беларусамі ў Польшчы, то першы галоўны тренд — міграцыя ў Польшчу скончылася. Ось. Апошні год паказаў, што паміж 24 годам і 25 годам лічба беларусаў амаль што ўвогуле не павялічвалася. Там даслоўна 2-3 тысячы людзей. Ось. То бок, стабілізацыя ўвогуле міграцыі. І ў дадзены момант пачынаецца працэс інтэграцыя і, скажем, я не хацеў бы казаць асіміляцыя, але інтэграцыя беларусаў у польскае грамадства. І лічбы, якія мы зараз яшчэ абмяркуем, яны дакладна гэта пацвярджаюць. І распавядаюць, што пацвярджаюць. Дарэчы, пра асіміляцыю ці інтэграцыю цікава.
Магчыма, калі застанецца час, мы з табой пастрачаемся на гэтую тэму. Можа, неяк страчаліся. Дарэчы, вось мы часта спрачаемся насамрэч. Вось людзі нас, я памятаю, яшчэ на самом пачатку лічылі, што сустрэліся два левака, вось і сядзяць абмяркоўваюць нейкую там інфармацыю. А пасля выходзіць, што сапраўды за мной можна паставіць сцяг канфедэрацыі, вось. Ну а Макс партыя разам. Алло. Я ж Я беспартыйны. абяцаў не смешныя жарты. Окей, ладно. Што распавядзеш? Што мы ведаем? Вось цікавостка, бо мне трэба сюды падглядаць, прабачце, бо тут лічбы, я не хачу проста памыліцца. Калі гаворка пра структуру беларусаў і на якой падставе яны знаходзяцца ў Польшчы, то 62% гэта КЧП, то бок часовы побыт, 29 КСП, то бок побыт сталы. Але вось што мяне вельмі здзівіла, карта рэзідэнта доўгатэрміновага Уніі Еўрапейскай 1%. Вось. Не даюць. А можаш для не вельмі дасведчанага чалавека параўнаць, чаму цябе гэта здзіўляе? Мяне гэта здзіўляе, бо гэта той жа самы сталы побыт, толькі для людзей, якія жывуць тут на падставе працы, напрыклад. Вось. Калі ты там 5 год працуеш, плаціш падаткі і пасля 5 гадоў жыцця ты атрымоўваеш карту рэзідэнта. Так? А сталы побыт ты можаш атрымаць альбо па каранях, ось, альбо, напрыклад, калі ты бежанец. Ось, то бок хочацца. Ось, ці охорона узапомняецца, так? Ось, то бок вельмі мала людзей, якія прыехалі сюды працаваць, прожылі ўжо 5 гадоў. Ну, насамрэч, мы ведаем, што больш, чым 5 гадоў, бо ўжо ты працуеш так, як працуеш, бок, ну, як мінімум 7. Ось, і ўжо атрымалі, напрыклад, карту рэзідэнта. Такіх людзей толькі 1%. Вельмі мала. Мало хто вытрымлівае польскую бюракратыю, ось, і тыя, хто могуць, з'язджаюць. Ты яшчэ, магчыма, ведзеш да прычынаў пераезду ў Польшчу. Так, дарэчы, на міжнароднай ахове 7%. Гэта таксама такая лічба, якая выружня, так, то бок, як гэта сказаць можна? Адрознівае беларусаў ад іншых груп. Карацей, па прычынах міграцыі. Тут таксама ёсць пэўны тренд. Усё больш і больш людзей сярод беларусаў дэкларуюць, што прыехалі яны ў Польшчу па палітычных матывах. То бок на дадзены момант такіх людзей, шайтан машына, яно пачало круціцца. На дадзены момант такіх людзей 56% сярод беларусаў. То есть, то бок пра беларусаў можна смела казаць, што беларусы гэта бежанцы у сваёй большасці. Кожны другі. Больш, чым кожны другі, так статыстычна. Окей. Што яшчэ вядома? Розная вось адукацыя, вось гэта ўсе лічбы самае цікавае. Потым дойдем до зарплат, канешне ж. Так, абавязкова. Вось мы можам у эфіры казаць слова срач? Кирилл, гэта твой падкаст, нагадваю. Ты можаш усё. Я дазваляю. Вось, карацей, у мінулым годзе, калі мы здымалі падобны выпуск, я сказаў там такую фразу, што беларусы для Польшчы это ідэальныя і найлепшыя мігранты. І калі на Ютубе яшчэ было больш-менш спакойна, то калі мы нарэзалі гэты відосік і выклалі яго ў TikTok, ось, то ў TikToku пачаўся сапраўдны халівар. Ось, бо біліся ўсе паміж сабой. Беларусы з украінцамі, украінцы з палякамі. Тое, што мы бачым з гэтых дадзеных, яно сапраўды гэта пацвярджае. Бо, па-першае, хто такі беларускі мігрант у Польшчы? Беларускі мігрант у Польшчы – гэта перадусім малады чалавек ці маладая дзяўчына, то бок маладыя людзі. Я буду звяряцца, верифікаваць дадзеныя з залам, перыядычна паглядаць. Карацей, 1/4 гэта 27-34 гады, і 35% гэта 35-44 гады. То бок у асноўнай сваёй масе беларускія уцікачы, беларускія мігранты гэта людзі маладыя. Таксама сярод беларусаў агулам, што таксама адрознівае беларусаў ад іншых мігрантаў, і таксама гэты паказчык вышэйшы, аніжэлі ў палякаў. Адукацыя. Беларусы гэта вельмі добра адукаваныя людзі. 62% беларускіх мігрантаў у Польшчы маюць вышэйшую адукацыю. А палякаў колькі маюць вышэйшую? На некалькі адсоткаў ніжэй. Окей. Я не магу табе сказаць зараз дакладныя лічбы, але я памятаю, што там некалькі адсоткаў ніжэй. Добра, карацей, ідзем далей. Калі гаворка пра стасунак павучы
палоў. Калі гаворка пра стасунак палоў, то прыкладна аднолькава. Вось, але галоўны вывад увогуле, які бачна з дадзеных статыстычных, што беларусы гэта скарб для Польшчы. Вось, і я пасля года магу абсолютно пацвердзіць свае словы з таго выпуску, што беларусы для Польшчы гэта ідэальны і найлепшы мігрант. Гэта велізарнейшы чалавечы капітал з аграменным патэнцыялам, які польская дзяржава можа неверагодна добра выкарыстаць. І гэта будзе сітуацыя він-він, бо і беларуская супольнасць у сваю чаргу атрымоўвае, па-першае, прытулак у Польшчы, ну, будзем шчырымі. Вось, Польшча дае таксама вялікія магчымасці беларусам, але і Польшча ў сваю чаргу таксама атрымоўвае у перспектыве новых Палякаў. польскіх не грамадзян так беларускага атрымалася, паходжання. як я хацеў. Выкрэслівайце яго з Ладно, мне беларусаў, нешта- выкрэслівайце. да. Мне стало соромно того, як гучна гэта сказаў. Давай пра працу паразмаўляем. Вось ёсць прэтэнзія ж да мігрантаў, што мы не працуем. Ты Скажи мне, хочаш пожалуйста, я сказаць? чырвоны? Ты прыгожы. Не, ці я чырвоны, просто у меня такое адчуванне, што у меня ціск 200 на 280. Гэта каханне гледачоў гледачак. Дзякуй вам, дзякуй. Добра, красей. Калі казаць пра працу? Да, ну чаму я запытваюся, бо частая прэтэнзія да мігрантаў, што мы альбо не працуем, або забіраем працу ў палякаў. Так, гэта ўвогуле самае вось просто цікавае. Так, ці нехта ведае, як можна пражыць у Польшчы не працуючы? Вось увогуле. Вось сур'ёзна, бо Я зноў пагляджу ў зал, можа хтосьці. кватэры ў Варшаве гэта ну мінімум 3000 за кавалерку, так? Ну добра, можна знайсці кануру, камунячую дзіру вось за 2000, магчыма, недзе там, вось без ремонту і з дохлай бабулей. Вось. Але ну прабачце. Я абяцаў не смешныя жарты, вось таму. Окей, добра. Карацей, калі казаць пра прафесійную актыўнасць. Сярод беларусаў гэта трэба знайсці. Вось. Сярод беларусаў агулам неверагодна нізкае беспрацоўе. Агулам ад агульнай масы беларускіх мігрантаў у Польшчы толькі 8% з іх сядзяць без працы. Вось сярод палякаў, дарэчы, гэты паказчык здаецца на 3% вышэйшы. Вось сярод украінцаў таксама здаецца на 1% вышэйшы. То бок беларусы працаголікі. Вось мы любім працаваць. Вось і гэта ну добра. Зноў перамаглі ў нейкім конкурсе. Слухай, окей, а дзе працуем? Вось ёсць міф пра беларусаў айцішнікаў і айцішніц, якія прыехалі. Наколькі гэта праўда ці не? І гэта праўда. Сярод беларусаў 17% айцішнікаў. Ось. Гэта найвышэйшы ўвогуле паказчык сярод усіх нацыянальных груп, якія жывуць у Польшчы. Умоўна кожны пяты. Амаль што. Ну, кожны шосты бліжэй, хутчэй. Ось. Давайте зноў пагуляем у гэтую гульню. У меня была олимпиада по Айцішніцы і математике. айцішнікі, ты не лічышся? Падніміце, калі Я не ласка, айцішнік. руку. Нічога сабе. Окей, прывітанне. Прывітанне вам, багатыя бураціны. Клас. Клас, не ведаю нават, што дадаць. Вось як выглядаюць тыя людзі, дзякуючы якім сярэдняя зарплата па Варшаве статыстычна 10 000 на рукі, так? Доларов. Окей. Пра працу зразумела. Так ладно, Ні, я яшчэ не зра- Ні, яшчэ не зразумела. Ты нічого не сказаў. Слухай. Мы просто парадаваліся за людзей, што яны працуюць у IT. Давай афіцыйная статыстыка. Акрамя 17% айцішнікаў. У нашай зале, магчыма, больш. Я думаю, там адсоткаў 25-35. Я так на глазок. Што далей? Чым мы яшчэ займаемся ў Польшчы? Ну, я не ведаю, чым ты займаешся ў Польшчы, але так, што яшчэ адрознівае беларусаў? Сярод беларусы, вось вы будзеце здзіўлены, мы з вами прадпрымальніцкі народец. Ось. 14% беларусаў маюць свае фірмы ў Польшчы. Ну, магчыма, але дарэчы, што цікава, вось Нацбанк падзяліў, так, то бок ёсць 17% айцішнікаў, ось, і 14% прадпрымальнікаў. Ось, я не ведаю, як яны там падзялялі, я не бачу гэтую анкету, так як яна была зробленая. Бо, ну, я разумею таксама, што шмат хто з айцішнікаў працуе на B2B. Ну, гэта зразумела, бо ўсе хочуць плаціць ніжэйшыя падатачкі, ось, не галасуючы пры гэтым за Славаміра Мэнсана. Ну, таму, але статыстыка ёсць такая, яна бессердечная
Окей, не буду казаць гэтага слова. Вось. Але цытата з Big Bang Theory. Карацей, што мяне сумуе? Вось. Мужчыны працуюць у асноўным па сваёй кваліфікацыі, якую яны мелі яшчэ ў Беларусі. Ось. А у выпадку з жанчынамі сітуацыя нашмат горшая. Ось. Жанчыны часцей працуюць ніжэй за свае кваліфікацыі, якія мелі ў Беларусі. І вось гэта рэч, адна з двух рэчаў, дарэчы, вось сёння, якія мы будзем абмяркоўваць яшчэ, якая мяне здзіўляе ў негатыўным сэнсе. Ось. Гэта, на жаль, тая тэндэнцыя, з якой, ну, я не ведаю насамрэч, што рабіць. А твоя гіпотэза чаму так? Моя гіпотэза, па-першае, моя гіпотэза першая такая, што агулам усё яшчэ існуе сітуацыя, што жанчыны, на жаль, цэняцца менш і ёсць з гэтым праблема. Я просто кажу, просто два мужика зараз вырашаюць праблемы жанчын, як звычайна гэта бывае. Неправда. Наш падкаст ужо не мужыцкі. Вось у нас ёсць Таня Дзямчук. Давайте, дарэчы, пахлопаем Тані. Пахлопайце Таню. Ось. Гэта просто цудоўнейшы набытак нашага падкасту, і мы вельмі радыя супрацы. Я зараз скарыстаюся магчымасцю. Таня, а ты ж разбіраешся ў працы. І вось так, агулам скажу. Дарэчы, у цябе... Вось. У нас жа ёсць эксперт. Давай, хадзі сюды. Выходь. Распавядзі, чаму жанчыны працуюць менш кваліфікацыі. Гэта рілі падстава. А я зараз дам табе месца. Таня Дзямчук, новая вядоўца падкаста, зроблена ў Польшчы. Ну, не такая ўж і новая, ты, дарэчы. Трымай мои. Не, все, я аддаю. Надо. Пераможем. Так, а що за питання? Вось, чаму, на твою думку, адбываецца такая сітуацыя? Бо шчыра, я вось чытаў некалькі дзён таму падрабязна вось увесь гэты рапорт, я так чытаў, просто не мог паверыць. Так што я вось, на жаль, мой планшет разрадзіўся. Все. Усё. Возьми мой телефон. Не будзе. Ось. Просто тримати? Я зрозуміла питання. Ну, глядzi. Я себе видно темно чува. Короче, буду так про фемінізм зараз заганяти, да? Ну, по-перше, то, що сказав Максим, то, про що він починав казати, про те, що до гендерного ввогуле... Слухай, про гендерне равенство. Да, до гендерного равенства, ну, в принципі, по... Я вже не пам'ятаю, по чій статистиці, 300 гадоў яшчэ. Ну, то бок, в принципі, на сённяшні дзень існуе, тут трэба спраўджаць менавіта колькі, але розніца ў заробках па ўсім свеце паміж мужчынамі і жанчынамі ёсць, ну, как бы статыстыка, градацыя, што ў жанчын ён менш. Калі мы кажам пра рэлакацыю, што мы бачым, ну, гэта з майго дасвядчэння, в принципе, з людзьмі, з которыми я стасуюся, з людзьмі, з жанчынамі, якіх я, как бы, гісторыя якіх я назіраю, гэта вялікая група жанчын, гэта тыя, хто паехаў за сваёй сям'ёй менавіта. Напрыклад, муж айцішнік, да, то, што мы бачым. Дарэчы, таксама можна спраўдзіць, хто прыехаў, ну, тут я жанчын, ну, хто прыехаў, каго рэлацыравала, напрыклад, кампанія мужа, і вы прыехалі за мужам. Ёсць у нас хтосьці? Ха, нема? Вот так вот. Але гэта таксама такая частая сітуацыя, і жанчыны тут аказваюцца вельмі ўразлівым становішча. Таму што, напрыклад, на Беларусі, калі, напрыклад, жанчына была, ну, там, да, не в IT, паехала за мужам, сваю спецыяльнасць она тут павінна, там, я не ведаю, юрысткі там настрыфіцыраваць, лекары таксама і гэтак далей. Іншая гісторыя — гэта дзеці, і жанчына, па сутнасці, становіцца, ну, калі яна пераязджае менавіта з дзецьмі, ну, тут незалежна ад эміграцыі, але эміграцыя гэты момант, яна вельмі моцна падсвечвае, і жанчына становіцца зноў-такі в досыць уразлівым становішчы, таму што яна становіцца чалавекам, который даглядае ці старэйшых, ну, у выпадку эміграцыі в Польшу, гэта за дзецьмі. Таму нават па гэтых двух катэгорыях мы можам, ну, как-то так, абагульняючы казаць, што жанчыны знаходзяцца, ну, такім, што ўплывае на статыстыку непасрэдна. Можа, ты можаш дадаць са свайго дасвядчэння, што ты бачыш? Ну, па шчасці, мне цяжка што дадаць, бо сярод маіх знаёмых я бачу, што ў асноўным ўсё ж такі людзі працуюць па спецыяльнасці, і незалежна ад свайго. Ну, гледзячы, колькі яны тут ужо год. Ну, типу, ці паспелі яны... Сярод маіх знаёмых вельмі шмат людзей, які тут вучыліся.
вучыліся так вось які вучыліся менавіта таму магчыма так Ну мяне не здзіўляе гэтая статыстыка, ну таму што гэта было б вельмі дзіўна, калі б гэта было тое ж самае. Напрыклад, калі б гэта была equal какая-то гісторыя, а тут калі было збліжана, але там было пазначана, што вельмі выразная розніца. Дарэчы, лічбы не было вось наколькі памятаю, але было напісана, што вельмі выразная розніца і што сярод жанчын менавіта вось ёсць такі тренд, што значна ніжэй за кваліфікацыю. То бок жанчына, якая мае вышэйшую кваліфікацыю, працуе на складзе. Так вось, напрыклад, ці ў жабцы, вось ці мне падаецца, гэта дарэчы, я нічога дрэннага не бачу у тым, што людзі працуюць у жабцы ці на складзе, то бок усе працы добрыя. Мне падаецца, гэта такая сямейная, уплывае тое, што гэта ідзе сямейная парная рэлакацыя, калі это так на погляд таго, што я бачу прынамсі ў сваім нейкім бабле, і мне падаецца, гэта лагічна. Добра, дзякуй вялікі. Калі ласка, пахлопаць Тані. Мы распавялі пра працу, мы, дзякуючы Тані, даведаліся, чаму жанчыны часцей працуюць ніжэй за кваліфікацыю. Ці ёсць у нас яшчэ нешта цікавае пра працу? Мне падаецца, што ўсё, даведаліся. Заробкі, конечно ж. Ці зарабляюць? Я вось кажу, нет, гэта яшчэ не ўсё пра працу. Ну, давай. Красей, яшчэ адзін з галоўных тэзісаў. Беларусы дапамагаюць Польшчы затыкаць дзіры там, дзе ёсць вялікі недахоп кадраў. Акрамя айцішнікаў, дарэчы, сярод усіх прафесійных груп беларусаў айцішнікі на першым месцы. Айцішнікі можаце сабе пахлопаць. Вось, вас сапраўды больш за ўсё сярод беларусаў. На другім месцы так гэта былі прадпрымальнікі, пасля ідуць, канешне ж, беларусаў як заўсёды шмат у транспарце, офісная праца, прамысловасць, адукацыя і культура і гатэлі. Вось, то бок усе гэтыя прафесіі падпадаюць пад кваліфікаваную працу. Окей. Заробкі, я хочу па ўзроўні даходаў. Да, клас, давай. Па ўзроўні даходаў. Так, абсалютна неправда, што беларусы гэта нейкія бедныя мігранты. Беларусы зарабляюць столькі ж, сколькі палякі. Медыяна заробкаў беларусаў, яна прыкладна аднолькавая з палякамі. Дарэчы, вось у украінцаў значна ніжэй. Але ў них структура міграцыі зусім іншая. А пра гэта мы яшчэ крыху паразмаўляем. Красенька напрыканцы. Тут у цябе была нейкая класная думка, якую ты нават капсам выдзеліў. Напісаў, асабліва хачу падкрэсліць гэты блок. І мы яго крыху зацізерылі, калі я сказаў, што беларусы будуць нараджаць новых палякаў. Таму нават не ведаю, як ты выкруцішся зараз. Я думаю, што Гжегаш Браун з табой не пагадзіцца. Але крацей, так, ёсць адзін блок, акрамя сітуацыі з прафесійнай актыўнасцю жанчын, ёсць яшчэ блок пра сітуацыю беларускіх дзяцей у Польшчы. І, што праўда, пыталіся бацькоў. Але са словаў бацькоў, як выглядае сітуацыя іхніх дзяцей і з якімі труднасцямі і складанасцямі яны сустракаюцца ў Польшчы. На першым месцы, дзякуй Богу, 42%, што няма ўвогуле ніякіх праблемаў. Але 29% адсутнасць знаёмых, 12% злое настаўленне з боку іншых дзяцей, у частнасці, прыватнасці польскіх дзяцей. То бок гэта ў кантэксце ксенафобіі? Гэта, я не пагаджуся, што гэта ўсё азначае, што гэта ўсё па прычыне ксенафобіі. Мы ўсе хадзілі ў школы, і мы ўсе ведаем, што часам можна сутыкнуцца з труднасцю знаёмых ці з нейкімі канфліктнымі сітуацыямі, нават будучы абсалютна сваім па нацыянальнасці чалавекам. Але ўсё ж такі, тут выдзеліць гэта вельмі складана, але я ўпэўнены, што нейкі адсотак з гэтага дакладна звязаны з ксенафобіяй ситуациями. Тым больш, што і нават пад нашымі відэа, калі у нас былі выпускі, якія тычыліся сітуацыі мігрантаў і так далей, дзе мы там прасілі людзей пісаць іхнія гісторыі. Таксама ў соцсетках я бачу, што пішуць людзі, што ёсць такія сітуацыі, калі дзяцей адпраўляюць у школу, так і пачынаюцца розныя канфлікты з польскімі дзецьмі. Адкуль гэта бярэцца? Віну паносяць палітыкі. Віну паносяць палітыкі, якія накруцілі сітуацыю да такога, што накручаныя гэтай ксенафобіяй бацькі прыходзяць да хаты і пачынаюць
зараджаць вось гэтым негатывам сваіх дзяцей, а гэтыя дзеці пасля ідуць у школу і атакуюць дзяцей вось ці з Беларусі, ці з Украіны. Вось, і гэта насамрэч проста ганебная сітуацыя. Гэтыя дадзеныя такі крыху алармуёнцы і паказвае, што нават на дзецях адбіваецца. І сапраўды моцна. Дарэчы, я чуў шмат гісторый, што вось калі прыкладна 3 гады таму, так, 4 гады таму, вось калі толькі пачалася вайна, і калі пайшла вось гэтая неверагодная вялікая хваля бежанцаў, так, то дзяцей з Украіны, ну, больш за ўсё ж такі дзяцей з Украіны было, так, вельмі цёпла прымалі ў школах, так, а што ў дадзены момант усё больш і больш канфліктных сітуацый, і гісторый вось нават на Фейсбуку я бачу даволі шмат. Я карыстаюся Фейсбукам, як дыназавр. Ніхто цябе тут не асуджае. Давай, сумная тэма па шчырасці, і зразумела, што гэта вось спачатку была падтрымка вялікая бежанцаў і бежанак і дзяцей, і зразумела, што калі гэта ператвараецца ўжо ў быт і как-то цудзяннасць, то ўсё крыху змяняецца ў горшы бок. Ёсць адзін яшчэ пункцік, які таксама вельмі важна падкрэсліць. Беларусаў запыталіся, ці хочуць яны застацца ў Польшчы. І 67% беларусаў, якія запаўнялі гэтыя анкеты, адказалі, што так, яны хочуць застацца ў Польшчы на пастаяннай аснове, так, то бок назаўсёды. Мы зараз праверым, наколькі валідныя гэтыя дадзеныя. Ты падрыхтаваў, давай. Бо у нас ёсць пытанне. Калі ласка, Каханыя мае беларусікі, ці хочаце вы застацца ў Польшчы? Ты яшчэ не адказаў, да адказвайце, калі ласка. Ну, але сітуацыя даволі зразумелая. Большасць кажа, што плануе застацца ў Польшчы. Дарэчы, Скажу так, прыкладна палова, так? Магчыма. Недзе так. Хутчэй за ўсё. Добра, окей. Калі параўнаць з мігрантамі з Украіны? Ну, конечно, калі гаворка пра мігрантаў з Украіны, то у іх, ну, перадусім, зусім іншая структура міграцыі, бо там вельмі шмат бежанцаў, ёсць, конечно, вялікая група мігрантаў, якія прыехалі яшчэ да вайны, і гэта мігранты эканамічныя, працоўныя. Ось, але беларусы ў цэлым лепш зарабляюць. І гэта таксама вядома, з чым звязана, бо вось у нас ёсць вялікая група айцішнікаў. Таму што мы ўсе цяжка працуем. Мы ўсе... Украінцы таксама цяжка працуюць, я ўпэўнены. Я згодны. Але, па-першае, сярод бежанцаў з Украіны большасць становяць жанчыны. А як мы ведаем, і вось тое, аб чым мы казалі некалькі хвілін таму. Дзякуючы Тані Дзямчук. Ось, не выкруцішся цяпер. Карацей, дзякуючы Тані, мы ведаем, што так, усё яшчэ застаецца праблема з тым, што жанчыны зарабляюць менш, таму статыстычна ў сярэднім выходзіць менш. Валоданне польскай мовай. Ось, дарэчы, у гэтым даследаванні эксперты Нацбанка звярнулі ўвагу на тое, што ў беларусаў цягам года значна палепшылася валоданне польскай мовай. Ну, прынамсі, дэклараванае. Ось. Але ўсё больш і больш людзей дэкларуюць, што яны свабодна валодаюць польскай мовай, могуць ёй свабодна карыстацца, размаўляць і гэтак далей. Сярод мігрантаў бежанцаў з Украіны сітуацыя з польскай мовай значна горшая. А давайте таксама сверымся. Хто свабодна валодае польскай мовай? Дэкларуе. А вось як адчуваеш, Таня? Так, па сваіх уласных пачуццях. Ну, клас. Все малайцы. Я ведаю, што сярод нас ёсць адзін паляк, які дакладна ведае польскую мову. Так. Карацей, што яшчэ? Дзякуй, што запыталі. Калі вы хочаце быць як гэтыя ўсе цудоўныя людзі, якія кажуць, што свабодна валодаюць польскай мовай, то можна пайсці ў школу польскай мовы «Польскі на так». Ёсць зніжка па прамакодзе «Зроблена» і прывітанне школе «Польскі на так». О, прывітанне. Гэта амаль як у камісарінкі з авіасейлс, ведаеш? Дзякуй. Амаль. Добра. У нас лепш проста. І яшчэ адна важная рэч. Сярод мігрантаў з Украіны 51% хоча застацца, а сярод бежанцаў толькі 24%. Вось. І, дарэчы, нядаўна выйшло даследаванне. Тут таксама адразу можна пазначыць, што, дарэчы, мы рабілі выпуск на падобную тэму, яшчэ ў парку, памятаю, з табой здымалі. Вось. Плануецца ад'езд 650 000 украінцаў з Польшчы. Так, мне не падабаецца, як гучыць.
Давай. Ад'езд, у сэнсе іх не высылаюць. Ну да, ну так, то бок яны самі з'едуць. Ёсць чаканне, што калі скончыцца вайна, Так, то 650 тысяч украінцаў могуць выехаць з Польшчы. Дарэчы, я даслоўна учора ў сваёй працы размаўляў з кліентамі з Украіны. Вось яны таксама скарысталіся магчымасцю, што нікога не было. Вось і вось, дарэчы, гэтую тэму мы таксама парушылі. І яны мне прызналіся, што сярод іх знаёмых, якія таксама украінцы, амаль што ўсе толькі чакаюць моманту. Ось, як толькі вайна скончыцца, яны пакуюць вады валізкі, прабачце. Яны пакуюць валізкі і вяртаюцца назад ва ўкраіну. Дарэчы, яны вось падкрэслілі мне, што мяне таксама так парадавала. Вось яны сказалі, што яны ўвогуле не бачаць праблемы з ніякай ксенафобіяй у Польшчы. Што гэта ўсё накручана ў медыа. Яны ніколі не сутыкаліся з нейкім негатывам. Карацей, мы вас загрузілі у першай частцы менавіта ты. Мы вас загрузілі рознымі лічбамі, тому прыбачце, калі ласка. Ось, я разумею, што гэта магло быць крыху нудна. Ось, але, карацей, напрыканцы, вывад. Беларусы – гэта сапраўдны скарб. Ось, так, вертай картинку, ось, калі ласка. Ось, рабіце фоточки, ось, публікуйце ў соцсетках з маім подпісам, карацей, я ручаюся. Ось, калі што. Беларусы гэта сапраўдны скарб для Польшчы. Не тое, што мы ратуем Польшчу, канечне не. Ось, але я абсолютна перакананы, што гэта ось літаральная сітуацыя він-він. Так, то бок, мне асабіста Польшча дала некалі прытулак і магчымасць тут жыць, працаваць, вучыцца, дарэчы, так, ось, з чаго ўсё уласна і пачалося. Але ўзамен таксама Польшча атрымала вялікую колькасць вельмі культурна блізкіх людзей з добрай адукацыяй, настаўленымі на працу перадусім. Ось, то бок, гэта абсалютна разбурае нейкія там міты вельмі недалёкіх людзей, якія падтрымліваюць пэўныя палітычныя сілы ў Польшчы, вось, што нібыта мігранты жывуць за кошт польскіх грамадзян, так, і за кошт нейкіх там пасобій, так. Ось. Всё. Беларусы гэта зайчыкі і коцікі. Ось. Ну, слухай, давай. Па-перше, давайте самі себе похлопаем, дякуй. Пашэр яшчэ добрую навіну. Адхілены, вы, напэўна, як і мы, баяліся законапраекта ПІС, дзе было С1. Мы абяцалі пазітыўны плот-твіст вось у мінулым выпуску, які быў у апошнюю сераду. Карацей, яны ўжо з'явіліся. Ось. Распавядай. Добра. Я распавяду. Карацей, гэтых плот-твістаў ўжо 3. Ось, даслоўна сёння, здаецца, так? Ці учора? Учора, гэта было учора. Даслоўна учора Сейм, як гэта сказаць? Адхіліў, так. Адхіліў той злашчасны законапраект права і справядлівасці, які падоўжваў тэрмін набыцця грамадзянства фактычна там амаль што до 20 гадоў. То бок, мы вам абяцалі, што так будзе, яно так сталася. Гэта ўсё дзякуючы нам, у нас добрыя... Калі вы хацелі падзякаваць, то калі ласка. У нас добрыя сувязі, вось, і мы ведаем, што трэба занесці і куды. Вось. Карацей, так. Я таксама адмаўляюся ад гэтага. 240 галасоў дэпутатаў польскага Сейму сказалі не, ідзіце вы далёка. Вось. Другі пазітыўны плот-твіст. Я думаю, што сярод многіх беларусы прынамсі ведаюць кагосьці, у каго пратэрмінаваныя беларускія правы. Вось. І дагэтуль такой магчымасці, каб памяняць гэтыя правы, не было. Ось, я, дарэчы, сам ведаю одну такую асобу, бо, вядома, у беларусаў вельмі часта розныя праблемы з дакументамі. Карацей, прыклад, наколькі я памятаю, з сакавіка такая магчымасць будзе. Ось, Сейм прыняў закон, па якім нават пратэрмінаваныя правы можна будзе абмяняць. І трэці пазітыўны плот-твіст, так? Асабліва пазітыўна для айцішнікаў і прадпрымальнікаў. Асабліва, так, для айцішнікаў. Я думаю, што, дражэнькі нашы айцішнікі, вы шмат чыталі пра планаваную рэформу ПІП, так, то бок панствовай інспекцыі працы, якая магла б шмат папсаваць у вашым жыцці. Бо фактычна рэформа была дзіўная, бо яна давала паўнамоцтвы нейкаму чыноўніку проста прыйсці ў нейкі, як кажуць у Польшчы, заклад працы, вось, і адным сваім рашэннем
змяніць стасунак паміж працадаўцам і прадстаўніком з B2B, напрыклад, на умову працы. Так? Гэта азначала б аўтаматычна значны спадак заробкаў, напрыклад. Так? Бо большыя падаткі, перадусім, дарэчы, ЗУСы і гэтак далей. Даслоўна 30, здаецца, снежня Дональд Туск вельмі моцна паспрачаўся падчас паседжання кабінету Рады міністраў со сваімі міністркамі. Ось, перадусім з Дзюмяновіч Бонг, ось, з якой мы, дарэчы, нават крыху асабіста знаёмыя, як ты памятаеш. Мы з ёй размаўлялі. Ну, Так. я б не лічу гэта за размову, калі Ой. яна проста адмовіла ў каментары. Нет, яна сказала, там, звяжыцеся з секретарыятам, ось, і, магчыма, некалі там нешта там. Ось, у адрозненне ад я нават забыўся яго імя. Владимира Чужацкага, які проста гаркнуў мне ў твар «не» і развярнуўся. Вось. Карацей, так, даражэнькія айцішнікі, віншую. Дональд Туск абвесціў, што гэтая рэформа згортваецца. Вось. Я асабіста не лічу, што добра з'яўляецца, каб яе ўвогуле скасаваць. Вось. Але трэба было проста змяніць нейкія прыпісы, так? Не даваць такіх паўнамоцтваў чыноўнікам. І гэта было б дастаткова. Але вось Новы год пачынаецца пакуль што з такіх даволі пазітыўных рэчаў. Зноў прывітанне. Гэта ўжо канец выпуска, я проста хачу нагадаць вам, як вы можете нас падтрымаць. Па-першае, паставіць лайк, напісаць каментар у падтрымку ці пашырыць гэта відэа з сябрамі і сяброўкамі. Па-другое, падтрымаць нас грашыма праз Buy Me Coffee ці Patreon. Па-трэцяе, можна пералічыць нам 1,5% свайго падатку ПІТ у гадавой падатковай дэкларацыі. Усе рэквізіты будуць у апісанні пад гэтым відэа. І чацвёртае, калі я не памыліўся з падлікам, гэта прыйсці на наш наступны афлайн запіс падкасту «Зроблена ў Польшчы» ў Варшаве, які адбудзецца 7 лютага, а квіткі будуць у продажы прыкладна праз тыдзень. Да сустрэчы!